На працягу 3 дзён брэсцкая Вікторыя была адной з кропак правядзення першага тура рэспубліканскай дзіцячай гандбольнай лігі. Тут побач з прафесійнымі гандбалістамі БГК адточвалі сваё майстэрства хлопцы 2003 года нараджэння з Мінска, Клецка, Гомеля, Рагачова і Баранавічаў. Кожная каманда на працягу 3 дзён правяла па 4 матчы. Усё як у дарослых. Свая ліга чэмпіёнаў. Чувствуется, что ты играешь на арене, где играют звезды мирового гандбола, и ты можешь себя почувствовать и представить, что ты есть эта звезда. Па выніках спартыўнага марафона 100% вынік показала команда з Мінска. 4 перамогі, у Рагачова 3, у Гомеля 2. Секрет поспеха, каже тренер минчан Наталья Карпилович, у одинстве усей команды. Я всегда детям говорю, один за всех и все за одного. Вы можете не дружить вне площадки, но на площадке вы должны быть одна семья. Поэтому мой девиз – это сплоченность команды. На гэтым першае кола турніру для старэйшага ўзросту завяршылася. Далей новыя супернікі і новыя эмоцыі. Усяго ж барацьбу за выхад у фінал вядуць 20 каманд з усёй краіны. Лепшая каманда вызначыцца толькі ў пачатку мая. Галоўны матч года прэмія «Брэсцкая Вікторыя». Олег Завадскі, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».